Працягваем выпуск. Гродзенскія пагранічнікі папярэдзілі спробу незаконнага перасячэння беларуска-польскай мяжы. У гродзенскім раёне непадалёк вёскі Бакуны быў затрыманы жыхар Казахстана, які меў намер трапіць у Польшу, свядома парушаючы беларускае заканадаўства. Пасля затрымання 29-гадовы мужчына патлумачыў матывы свайго ўчынку. Паводле слоў парушальніка, ён хацеў трапіць у краіну Еўрасаюза з мэтай працаўладкавання. Ахучаны намер пацвярджае багаж нелегальнага турыста, мабільны тэлефон з картай мясцовасці і грошы ў рознай валюце. Неизвестный был задержан составом пограничного наряда контрольный пост в районе населенного пункта Бакуны в пограничной зоне. В ходе дальнейшего разбирательства задержанный признался, что планировал незаконно пересечь государственную границу с целью трудоустройства. В отношении задержанного начат административный процесс. Его ожидает штраф до 100 базовых личин и депортация из страны с запретом въезд на срок до 5 лет. Зараз затрыманы знаходзяцца ў ізалятары часовага ўтрымання. Праводзіцца праверка на конт таго, ці мае ён дачыненне да іншых супрацьпраўных дзеянняў, як на тэрыторыі Беларусі, так і за яе межамі.